Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэты стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube і у Твиттере. 30 гадоў прайшло, 30 фестываляў, і 2019 год стаў апошнім годам правядзення фестывалю Басовішча. У 30-гадовай гісторыі культавага опен-эйра, што праходзіў у сярэдзіне ліпеня ў падляшскім мястэчку гарадок амаль на мяжы Польшчы і Беларусі, была пастаўлена кропка. Але зараз Басовішча вярнулася. Праўда, не ў выглядзе любімага намі фестываля, а ў выглядзе дакументальнай стужкі. Пра тое, што з сабой уяўляў фестываль і ці адлюстроўвае дакументальны фільм Басовішча ўсё, што з сабой увасабляў гэта свята музыкі маладой Беларусі, мы сёння і гаворым з маім госцем, а гэта рэжысёр фільма Басовішча Ежы Каліна. А прыгадаць атмасферу фэсту дапамагае рэдактарка Еўрарадыё Марыя Калеснікова. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Вітаю. Спадар Ежы, а ў мяне будзе да вас адразу такое пытаннечка. А асабіста вы колькі фэстаў наведалі? Добрый день, вітаю вас, вітаю слухачоў Еўрарадыё. Калі можна звяртацца да мяне Юры або Юрка, то, калі ласка, паколькі я сам беларус, прычым, пражываючы ў Польшчы не ведаю, ад колькіх пакаленняў, беларус, этнічны беларус, але грамадзянін Польшчы. Колькі разоў я наведаў Басовішча, мне даволі складана сказаць. Я думаю, што больш як 20 разоў. Прычым вельмі цікавае, якby у маім жыцці было першае Басовішча, на якім я не быў асабіста, затое можна так сказаць, што першае Басовішча прыехала да мяне, бо якраз 15 ліпеня 1990 года я вянчаўся у царкве са сваёй жонкай першай, і цяперашняй, але тым не менш першай. Это была першай, будем спадзявацца, адзінай. Дай Боже, дай Боже. Якраз гэта выпала ў нядзелю пасля першага Басовішча, і мне было вельмі прыемна, што на вяселле ўжо за сталы прыехалі мае сябры, якія ладзілі гэтае мерапрыемства, можа, 2 або 3 машыны. Робіў Сяржук Сокалаў-Воюш, які, так склалася, прыгрываў у нас на вяселлі да котлета. Такая была гісторыя. Вось зараз у нас чэрвень, хутка ліпень. Звычайна менавіта ў ліпені і праходзіў фэст Басовішча. Калі мы ўжо пачыналі тут у чэрвені думаць, як дабірацца да Басовішча, як там, хто там будзе, сачылі за афішамі. І от зараз, седзячы і думаючы, хутка ліпень, нема шкадавання, што 31-га Басовішча не будзе? Да каго пытанне? Да вас, Юрка, да вас. Да мяне. Ведаеце, я ўжо ў такім узросце, што на апошнія Басовішчы ездзіў перш за ўсё з абавязку, як журналіст раней тэлебачання Беластока, пасля тэлебачання Белсат, на якім я працую. Паколькі ўзрост робіць сваё, калі раней можна было танцаваць пога пад сцэнай, там, скажам так, але кожны век мае сваё права, так? Так што, калі ідзе пра мяне, я больш, адчуваю ў дачыненнях да Басовішча сентыменту, паколькі я там правёў вельмі многа гадоў. Пасля мае дзеці, дарэчы, таксама праводзілі там свой час, яны, дарэчы, яго і ў свой час, як студэнты, арганізавалі. Мне асабіста, скажам, шкада Басовішча таму, шкада, што яго не будзе, таму, што гэтае мерапрыемства ўпісалася вельмі вялікімі такімі значнымі літарамі ў гісторыю, па-першае, беларусаў Падляшча, этнічных беларусаў, якія пражываюць тут у падляшскім ваеводстве Польшчы. Па-другое, у нашу тут беларускую культуру, але таксама, мне падаецца, так агульна кажучы, у
музичную культуру Беларуси и белорусов. Пит Павлов, якого я записывал, не пам'ятаю, може, у 2008 году, и он сказал в этом фильме «Басовишта», что «Басовишта» это был наш Вудсток, якого не было до этого, и, марчима, долго еще не будет. Тому мне шкода Басовишта. Ну, але що ти зробиш? У гэтым годзе, напэўна, яго не будзе, але ці не будзе у чарговых гадах, гэта яшчэ час пакажа. Ну. Давайте мы вось гэтую тэму з вами крыху пазней абмяркуем, як даўнія такія прыхільнікі такога open-air басовішча. А зараз да Марыі. Вот я, да прыкладу, зараз не магу згадаць дакладна год, калі я першы раз быў на басовішчы. Гэта мы прыехалі тады яшчэ з гуртом «Рокіс», і то быў где-то ці то 89-й, ці то, можа быць, 90-й год. А вось ты, Марыя, калі першы раз туды потрапіла? Слухай, ну мне здаецца, гэта быў 2008 год, то бок это не самыя першыя натуральна басовішчы, і акурат, калі я прыехала, гэта быў такі вось узлёт, такі, як бы такая класная, моцная, крэпкая стадыя вось менавіта беларускамоўнага року. Тады акурат вось беларускую музыку, ну я маю на ўвазе, што апроч нашых патрыярхаў, так, Давай назовем их генералами. Генералы, апроч генералаў айчыннага року, так, тады акурат гурты IQ48, БН, ну, Тарпач, то бок вось гэта акурат была тая плыня, і яшчэ за сцэнай стаялі вось гэтыя дубовыя сталы, вось, і там менавіта такое класнае кам'юніці музыкаў было, і там было проста вельмі весела, і натуральна мне гэтае першае басовішча запомнілася тым, што я вельмі шмат часу праводзіла менавіта за сцэнай. За столами дубовыми. За столами, так. Колькі было выпіта і колькі расказана баек, да? Ну, вось наконт баек, так, байкі, канешне, гэта ўсё на басовішчы. Гэтыя легендарныя розныя гісторыі пра тое, як ад музыкаў з'язджаў аўтобус, музыкі за ім бегалі і гэтак далей. Ну, то бок, канешне, тое, што зараз гэтага фестываля няма, і гэта сапраўды такая страта для беларускай музыкі, для беларускай культуры, таму што басы, гэта такая глыба, і я не ведаю, ці зможа нейкі новы фестываль замяніць басовішча. Мне падаецца, што гэта немагчыма. Ну, давайте уже пакуль не про сумное, что вот нема уже басовішча, давайте вот про вясёлае, про тое, якім было басовішча. Вот, Юрка, дарэчы, мне вот цікава, вы прыгадалі першыя басы, прыгадалі візіт Сокалава Воюша, і наколькі я памятаю, вот на самых першых басах я не быў, там першыя, другія дакладна не быў, але наколькі я памятаю, вось як пачыналіся яны, як такі камерны больш фестываль, бардаўскі, там Сокалаў Воюш, там той же самы Камоцкі, там Кася Камоцкая, ну і ўсе астатнія, там мясцовыя нейкія такія выканаўцы. А потым ён уже так набіраў драйву, набіраў абаротаў. Вот асабіста вы, як чалавек з больш сталага ўзросту, часоў першых басоў, скажем так, вы не шкадуеце, што вот з таго камернага фестываля ён пачаў ператварацца ў такое драйвовы, там ўсё это, там калі там кач, там чаду хлопцы, і ўсё такое. Ну так, трэба прыгадаць, што чаму наогул узнікла басовішча. Басовішча, значыць, фестываль музыкі маладой Беларусі арганізавала Беларускае аб'яднанне студэнтаў. Гэта арганізацыя студэнтаў беларускай нацыянальнасці, грамадзян Польшчы, якія проста палічылі, што трэба сабе арганізаваць нейкае мерапрыемства, дзе прыемна можна правесці час пры беларускай музыцы, сустрэць цікавых людзей, аўтараў, запрасіць аўтараў з Беларусі. Ну і вядома, калі мы ўсе ўзгадаем свае студэнцкія часы, ну то дзе бавілі час студэнты? Ну, прынамсі, мы бавілі час з гітарай, каля вогнішча, скажем, або калі ўжо не можна было ў студэнцкім інтэрнаце запаліць вогнішча, то прынамсі газ, скажем, на кухні
запаливали, там, скажем, ставили свечки, ну и таким чином бавили час. Ну и как якby донести этот способ, скажем, ну, культурнага развіцця маладога студэнцкага руху мае сябры палічылі, што трэба зладзіць такое мерапрыемства ў пленэры. Адтуль узялося басовішча. Чаму ў гарадку гэта такая мясціна, скажем, некалькі тысяч жыхараў, між Беластокам а Гародняю менш больш у палове дарогі, таму ў гарадку, што там фактычна пражывала і пражывае дагэтуль амаль у 100% беларускае насельніцтва, дзе людзі гавораць па-беларуску. Там была прыхільная атмасфера, там быў ужо беларускі самаўрад, там быў Гародняю. Там быў Лявон Тарасевіч, там мы знайдзілі гэтае басовішча. І ну якраз тое, што ты згадваеш, якраз гэтыя першыя, на якіх выступалі барды з Польшчы, таксама з Беларусі, Шалкевіч, Камоцкі, Камоцкая, ну яшчэ многа іншых. Ну гэта якраз для мяне было прадаўжэнне, скажем, студэнцкага часу. Я тады фактычна з прыемнасцю ездзіў, паколькі ну гэта якby было прадаўжэнне маладосці. Так. Ну але прыйшлі чарговыя студэнты, чарговыя арганізатары, бо трэба ведаць, што басовішча арганізавалі заўсёды студэнты. Калі нехта закончыў курс, на яго месца прыходзіў новы арганізатар з другого ці з трэцяга курсу. Ну і гэтае маладое пакаленне ўжо не хацела слухаць такіх, ведаеце, старых дзядзькаў з гітарай. Ім ужо быў патрэбны рок, скажем, гучней, мацней. І напрацяг гэтых 30 гадоў, ну, басовішча прайшло такі, скажем, ну, вялікія перамены. 30 гадоў гэта 1,5 пакалення, можна сказаць, так? І на працягу гэтага часу яго ладзіла, я не ведаю колькі, ну, 7 пакаленняў арганізатараў, 6, можа, пакаленняў. У кожнага пакалення свае музычныя густы. Таму, што нейкі час, ну, музычны фармат гэтага фестывалю мяняўся. І мне падаецца, што ён мяняўся якраз у той бок, у бок якраз гэтага маладого пакалення, якое яго арганізавала і якое на гэтае мерапрыемства прыязджала. Ну, мы можам крыўдаваць, што не спявалі там з гітарай ну, на 25-м басовішчы. Ну, але ну, проста жыццё ідзе наперад. Ну. Марыя, па-першае, ты ўсё ж такі у нас журналіст, у мінулым музычны журналіст, рэдактарка музычная, таму, я думаю, маеш сама шмат пытанняў, але я хацеў бы, каб ты прыгадала таксама, а для журналістаў, што тых людзей, якія прыязджалі асвятляць гэты фэст, гэта была проста праца, ці гэта таксама была такая падзея, падчас якой можна было што? З якімі адчуваннямі ехала ты кожны раз працаваць на басовішчы? Слухай, ну насамрэч, натуральна, што гэта была вельмі прыемная праца, таму што мала таго, што ты працуеш, ты слухаеш музыку, ты цягам фестываля адкрываеш для сябе нейкія новыя імёны, я маю на ўвазе і конкурс маладых выканаўцаў. Вось, да таго ж ты нарэшце маеш такі добры час проста сесці і праслухаць цэлыя сеты сваіх любімых гуртоў. Вось. Але для журналістаў басовішча гэта заўсёды быў такі класны челлендж, таму што трэба было, па-першае, трымаць заўсёды сябе ў руках, то бок, як бы, лішняга сабе не дазваляць. Зміцер тут мне пра сталы ўзгадаў за сцэнай. Ну, а па-другое, канешне, цікава было заўсёды камунікаваць з музыкамі, цікава было браць інтэрв'ю ў музыкаў, якіх потым пачалі запрашаць як замежных гасцей, то бок на басовішча, я акурат была, калі прыязджалі там гурты з Украіны, і, ну, сапраўды было цікава паслухаць іх меркаванне наконт таго, якім яны бачаць фестываль, і як для іх выглядае беларуская музыка. Вось, натуральна, заўсёды класна было яшчэ і убачыць сеты польскіх гуртоў, якія прыязджалі на басовішча, таму што у нас ўсё ж ёсць такі ўзаеманедахоп, як мне падаецца, такая
такая, як бы, ладно, узаеманедахоп, таму што мы не заўсёды ведаем, што адбываецца ў польскай музыцы, і я ўпэўнена, што гэтаксама і палякі не ведаюць, што тут за іх усходняй мяжой з музычнай культурай. Таму вось акурат мы маглі прыкладна уяўляць сабе, што гэта за гурты, і насамрэч заўсёды хацелася быць першымі, я маю на ўвазе у плане журналістыкі, так, хацелася хутчэй выдаць рэпартажы, хацелася зрабіць як мага болей прыхожых фота, вось, каб потым імі таксама дзяліліся і музыкі. Ну, то бок, вельмі класны фэст для журналістаў. Ну, і мне падаецца, што любы музычны фэст – гэта такі заўсёды напалову адпачынак для журналістаў, таму што ты можаш разняволіцца, паслухаць, ну і напісаць, працаваць, але так, не напружана. А я вось, дарэчы, што ўзгадываю, дык гэта пастаянна такую атмасферу беларускасці, якая была нават не вот на сцэне ці там побач сцэны, а, скажем, у тым жа самым гарадку. Я і прыязджаў з музыкамі, і мы разам з музыкамі альбо жылі ў кагосьці з гарадокцаў, альбо калі там у школцы начавалі, і калі там вот з мясцовымі жыхарамі, там з гаспадарамі, у якіх начавалі, гаварылі, яны там пра сваю беларускасць, там свае там нешта там расказвалі. Ці я прыгадываю такую смешную гісторыю, калі там у мясцовым там бары піўным адзін з музыкаў падышоў да барнай стойкі, і ці то грошай у яго польскіх не было, ці то што там, ну вот, і ён так вырашыў там, як это называецца, пад'ехаць да барменшы. І так глядзіць на яе, кажа: а вось у мяне дзед быў паляк. Ну і думаў, што яна зараз расчуліцца, а яна глядзіць на яго і кажа: а у мяне беларус, і што? І вот такія вось смешныя гісторыі, вот гэта дух беларускасці. Вот, спадар Юрый, як вам падаецца, наколькі вот ён ўсё ж такі быў пастаянны на кожным басовішчы? Мне падаецца, што на басовішчах дух беларускасці быў заўсёды, прычым ён па-рознаму праяўляўся. Калі гаварыць пра першыя выпускі басовішча, скажем, ён праяўляўся у такой ахвоце нас, тады студэнтаў, скажем, каб крыху ўсё ж такі памяняць гэтую беларускасць такой народнай, скажем, з такой, з гэтага фальклору, скажем, з гэтай вёскі, паколькі мы самі, усе з вёскі тутай паходзім. Нам хацелася, каб гэтая беларускасць сталася больш сучаснай. Тым больш, што час, калі ладзілі гэтае басовішча, гэта быў час вялікіх пераменаў. Ва ўсходняй Еўропе, у Польшчы ў 89 годзе прайшлі першыя амаль свабодныя выбары. Дарэчы, у гэтых выбарах балатаваліся ў беластоцкім тады ваяводстве беларускія кандыдаты: Сакрат Яновіч пакойны, Еўген Мірановіч. Гэта быў такі таксама не толькі, скажем, культурны уздым у выглядзе там арганізацыі басовішча, але наогул уздым у краіне, у Польшчы, у тым ліку і сярод маладых беларусаў, у нашым выпадку студэнтаў, якія праяўлялі актыўнасць. Арганізавалі басовішча, але таксама арганізавалі палітычны рух, выдавецкі рух, займаліся, скажем, узніклі новыя выданні, напрыклад, штомесячнік часопіс. Гэта быў такі ўздым ва ўсёй краіне, які быў таксама нашым уздымам, і ён праявіўся ў выглядзе басовішча. Пасля, так як я ўжо сказаў раней, гэтая беларускасць мянялася, скажем, у залежнасці ад таго, якое там чарговае пакаленне студэнтаў яго ладзіла.
Але что warto сказать, что гэты беларускі дух у гарадку якраз меў там вельмі карысную, такую добрую, уражайную глебу у выглядзе якраз, што ты згадаў, мясцовых людзей, таксама уладаў мясцовых, самакіравання мясцовага, якія заўсёды спрыяльна ставіліся да гэтага фестывалю, можа не заўсёды у выглядзе там фінансаў, бо у іх таксама гэтых грошай не было ніколі за многа, ale zаўсёды tam można było гэтае басовішча ладзіць, і фактычна да канца там хто хацеў śpiewał па-беларуску, хто хацеў маляваў, бо басовішча гэта не толькі музычная з'ява, там былі часы, калі праяўляліся, скажем, іншыя мастакі, былі выставы, паказы фільмаў, там слайдаў, чаго там не толькі. Так што гэтая беларускасць там была заўсёды, і заўсёды, што варта падкрэсліць, быў чырвона-белы сцяг, нікому ён не мешаў, заўсёды можна было яго паказаць. Юрка, яшчэ ўсё ж таки да фільма. Калі ўзнікла ідэя зрабіць дакументальны фільм, увогуле чыя гэта была ідэя? Вас, як такого заўзятара гэтага руху, ці там до вас прыйшлі і сказалі, вось ведаем, што вы можаце, давайте-ка зрабіце. Я працую на тэлебачанні Белсат ад пачатку, не ведаю, гадоў ужо 13, а можа нават больш. І калі ёсць нагода, здымаю дакументальныя стужкі, перш за ўсё пра якраз беларусаў беласточны, наш тут беларускі край у Польшчы, бо лічу, што калі я гэтага не зраблю, то ніхто гэтага не зробіць, а варта рабіць, таму што тое, што я яшчэ памятаю з маладосці, яно знікае на вачах. Прычым, якраз ідэя, каб зрабіць фільм пра басовішча, гэта не была мая ідэя, бо я якраз рыхтаваўся збіраў матэрыялы, праводзіў дакументацыю некалькіх іншых тэмаў для дакументальнага кіно, але дырэктар каналу, пані Агнешка Ромашевска-Гузы, мне сказала, што можа ты зробіш фільм пра басовішча, паколькі гэта апошняе, і ніхто іншы гэтага не зробіць. Калі такое дыктум, то самі разумееце, што трэба было адкласці свае праекты і заняцца фільмам пра басовішча. Гэта было год таму, менш больш. Праца над фільмам працягвалася год. Канчаткова атрымаўся дакументальны фільм 52 хвіліны. Гэта такі у польскім тэлебачанні гэта фармат поўнаметражнага дакументальнага кіно. Незручна расказваць і гаварыць пра свой фільм, калі хто хоча, заахвочваю, ёсць на Ютубе, дастаткова ўпісаць басовішча, і можна яго ў свабодным даступе паглядзець. Пакуль што у беларускай моўнай версіі, праз тыдзень будзе ў польскай версіі, а думаю, што праз 2-3 тыдні будзе таксама па-ангельску. Так што такі мой унёсак Такое такі мой эпітафій, можна так сказаць, для 30 гадоў фестывалю басовішча. Каму прасцей можа будзе, той можа проста на нашым сайце, вось у анонсе да гэтага цяперашняга эфіру я таксама зашыў спасылачку на гэты фільм, ютубаўскую версію, можна паглядзець. Юрка, тым не менш, як склалася адразу, як толькі прагучала прапанова, а ці не здымеш ты фільм, склалася карцінка, як ён будзе выглядаць, што гэта будзе, больш успамінаў, больш нейкіх такіх, можа, архіўных здымак. І увогуле, архівы было лёгка знайсці, архіўныя здымкі? Ведаеш, калі гаворка ішла пра тое, што трэба зрабіць фільм пра 30 гадоў басовішча, это адназначна, што трэба было адшукаць архівы. Это аснова для дакументальнага гістарычнага фільму. Я, дарэчы, і раней рабіў гістарычныя фільмы. Апошні мой фільм пра бежанства 1915 года, дзе таксама трэба было корпацца ў архівах, шукаць іх. Тут было намнога прасцей, таму што адразак часу не такі доўгі, скажем, як у выпадку 100-гадовай даўнасці бежанства 1915 года. Тут першыя фестывалі запісвалі арганізатары на стужках VHS. Маю на ўвазе
студенти. Після зараз узник у Білостоку Białostocki oddział Polskiego Telebaczenia. Ja tam stał na im pracować. Tam, no, my zdymali białoruskomowną передачу dla Białostockiego Telebaczenia. Пошла reportaży i tak składa się, że штогод jeździli z kamerą na basowiще. Dziękując temu, no ja пошла узник Білсат, i Білсат tak samo zapisywał, ja na Білсаті pracował. No, u wyglądzie atrzymało się, że ja miał 100 godzinów archiwnego materiału, syrego zapisu, plus do tego jeszcze podczas apóźnego basowiszcza zapisał między больше tam 20 godzinów koncertu, plus synchronów i tak dalej. I pośle jeszcze dopisywali mnie siabry u Mińsku, tych ludzi, jakich ja nie pośpiał, albo nie zdolał zapisać podczas basowiszcza. Otrzymało się 120 godzinów syrego materiału. No wy jak żurnalisty radio rozumiecie, że to dowoli mnogo, tak? No i przyszło się, no że tutaj technika, скажем, jak to się robić, tak trzeba przeglądać to, spisać się to i tylko pośla no придумать некий taki już konkretny scenarny plan tego filmu. No придумал tak, jak придумал. No. Licencja poetyka, o tak сказать. Музыкі з ахвотай вось пагадзіліся на тое, каб падзяліцца ўспамінамі з вамі. Усе вельмі ахвотна. Да, не было асобы, да якой я звяртаўся, і яна сказала, што не хоча якby успамінаць басовішча. Прычым я хацеў зрабіць гэта вельмі так, ну скажем, усебакова, так? Каб это не было толькі пра тое, што там, па-першае, каб это не была доска пачота арганізатараў, выступоўцаў, там не ведаю яшчэ каго, мясцовых там войтаў, начальнікаў, якія давалі грошы. Ну это галоўнае. Хацеў гэтую з'яву сацыялагічную, бо я не лічу, што басовішча гэта толькі музычны фестываль. Я лічу, што гэта пэўная сацыялагічна культуралагічная з'ява, якая адбывалася на польска-беларускім памежжы на працягу 30 гадоў. 30 гадоў пасля 90-го году у Польшчы, прынамсі, гэта пэўная посткамуністычная эпоха, якая нібыта закончыла камунізм, але ўсё ж такі гэты камунізм адбіваўся, скажем, на працягу гэтых 30 гадоў. I to basowište pokazane na fonie takich socjologicznych, kulturnickich, politycznych przemian u Polsce, ale tak samo w Białorusi, pokolki główne udzielniki, wystupowcy, to wiadomo, że to byli białoruskie hurty. Tak, że mnie wydaje się, że otrzymała się taka sztuczka, może nie tylko pro sam festiwal, a mianowicie pro tę postkomunistyczną epochę, jaka w Polsce już падаецца, закончылася ў Беларусі, яшчэ мне падаецца, што доўга будзе. Ні канца, ні края, гэта так. Вось у працяг вашых слоў, ўсё ж такі, ці, як вы лічыце, вы так не вельмі хочаце расказваць пра сябе, пра сваю працу, так нібыта хваліцца не хочаце, але тым не менш, ці атрымалася ў вас, вот ваше асабістае меркаванне, перадаць дух, які быў на гэтым фэсце, каб вот людзі, якія, можа быць, з-за нейкіх прычынаў не здолелі некалі туды так і патрапіць на гэты фестываль. Ці, да прыкладу, моладзь, якая па ўзросце не магла быць, каб яны зараз паглядзелі і змаглі праз фільм адчуць, што яны згубілі, таму што не патрапілі туды. Ведаеш, ja tak podliczył między больше, что праз 30 выпускаў басовішча прайшло прынамсі 100 000, а może 150 000 ludzi. На працягу гэтых 30 гадоў. Кожны з гэтых людзей, якія там быў, мае сваё уяўленне пра гэты фестываль. І кожны мае права мець сваё уяўленне пра гэты фестываль. І я, як аўтар дакументальнага фільму, таксама маю права, а нават маю абавязак мець сваё уяўленне пра гэты фестываль, паколькі падняўся здымаць пра яго фільм. І я паводле свайго уяўлення пра гэты фестываль, на якім быў прынамсі 20 гадоў, зняў фільм пра басовішча, якое я ведаў, якое мне засталося ў памяці.
якога мне шкада, што яно не адбудзецца. Я ўжо напэўна і туды, скажем, можа і не паехаў бы, паколькі ўжо зняў дакументальнае кіно, усё, капец, там, дзякую вам. Ну, але б паехалі маладыя людзі, якія ўбачылі б, як гэта выглядала. А ўсё астатняе я паказаў у фільме. Ну, я заўсёды паўтараю падчас аўтарскіх сустрэчаў, што я сваё на тэму, скажем, басовішча, ці бежанства, ці іншых там з'яваў, пра якіх рабіў фільмы, я ўжо сказаў у сваім фільме. Так што я захвачу паглядзець. Мы, безумоўна, таксама далучаемся да гэтага заахвочвання, тым не менш, ўсё ж такі, нават калі дакументальны фільм, калі ён базуецца на архіўных матэрыялах і на проста сведчаннях, але рэжысёр, ён жа таксама творчая асоба, чалавек са сваім меркаваннем. Вот што вы асабіста, якую ідэю, якую, можа быць, думку гэтым фільмам асабіста вы хацелі данесці гледачам? Там, ведаеш, можна сказаць, што ёсць некалькі заканчэнняў гэтага фільму, калі гаварыць пра тэмы закрануты ў гэтым фільме. Так? Для мяне найбольш сумнае і кранальнае тое, што сказаў адзін з музыкаў якраз з гарадка, з гэтай мясцовасці, у якім праходзіла басовішча, Андрэй Грэсь, што ён так менш больш сказаў, гэта цытата з памяці, што для нас, людзей з вёскі, гэта было натуральна, што гэтае басовішча адбывалася, што мы туды прыязджалі, што мы там спявалі або танцавалі, а для маіх дзяцей гэта ўжо не натуральнае. Чаму не натуральнае? Таму што мы выхадцы з вёскі, пакаленне нашых дзяцей гэта ўжо гараджане, для якіх беларуская мова тут у Польшчы, прынамсі, гэта ўжо не натуральная з'ява, беларуская культура гэта не натуральная культура, непрыродная, не тая, у якой ты ўзрастаў ці ўзрастаеш. І, магчыма, таму гэтае басовішча звялося, таму што якраз гэтыя людзі ўжо в пэўным сэнсе адарваныя, іх карані ў пэўным сэнсе адарваныя ад натуральнай беларускасці. Такі фінал гэтага фільму. Ён сумны, але, на жаль, я пагаджаюся з меркаваннем гэтага Андрэя Грэся, што закончылася пэўная эпоха. Але, з другой стороны, магчыма, гэта чарговае пакаленне ўжо нашчадкаў этнічных беларусаў знойдзе нейкую нішу, у якой будзе праяўляць сваю беларускасць тут у Польшчы, а ўжо нават не ў Польшчы. Таму што студэнты, скажем, з Беластоку, ці з Бельска, ці з Гайнаўкі, ці з гарадка, большасць з іх ужо не студыюе ў Польшчы, не ў Беластоку, не ў Варшаве. Яны раз'еханы па ўсім свеце. Яны студыююць там не ведаю, па Токіо, у Нью-Йорку, у Лондоне. Это таксама адна з прычынаў таго, чаму гэты фестываль не будзе арганізавацца. Таму што гэтыя людзі ўжо на першым, на другім курсе. Яны не толькі што вучацца, яны пачынаюць сваю прафесіянальную кар'еру па ўсім менавіта свеце. Як яны будуць ладзіць фестываль, скажем, цёгаць нейкія калонкі ў гарадку ці пад беларускай граніцай. Яны ахвотна паслухаюць ці паглядзяць стрым з гэтага фестывалю якраз у інтэрнэце праз Zoom. Але каб ладзіць гэтага, то ж няма часу, чалавеча. Як ён будзе з Нью-Йорку там ладзіць фестываль у гарадку? Мяняецца час. Я думаю, што мы б з Машай былі не супраць, каб яны зладзілі пад Нью-Йоркам гэты фестываль, а мы б туды прыехалі разам з музыкамі. А мы ў Зуме паглядзелі. Не, ты ў Зуме, а я подзілі пізней. Окей. Добра, дзякуй вялікі. Так што яшчэ раз заклікаем вас паглядзець. Я паглядзеў, вельмі цікавы, вельмі кранальны, вельмі такі вяртаючы ў маладосць гэты фільм. Фільм «Басовішча», прысвечаны 30-гадовай гісторыі культавага фестывалю музыкі маладой Беларусі «Басовішча». Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў рэжысёр гэтага фільма «Басовішча», Ежы, які насамрэч Юрка Каліна, і Марыя Вайтовіч. Я Колесникова, Колесникова. Запомните, Марыя Колесникова. Марыя, я забыл
это все у твоих... Нет, это не у моих, у нас просто две Марии, и змейстер раптом думал про Войтович, все, буду ведать. Больше не погожусь с тобой сядать в эфир разом. О, так не можна, так не можна. Не можна так. Все, дякую вялікі, дякую Дякую вялікі. вялікі. До зустрічі.